Не быў я ў тых мясцінах гадоў, мабыць, 8. Усё неяк побач прытуляўся з намётам, каб прабавіць трохі часу на беразе Нёмана. Ці проста са спінінгам швэндаўся непадалёк, а зазірнуць у выбітны любчанскі замак чамусьці нават не намагаўся. Ёсць падазрэнні, што, ведаючы, так бы мовіць, пра радыкальную рэстаўрацыю, не хацелася расчаравацца, пабачыўшы страчанае, хоць і рэшткавае, але ўсё-ткі сведчанне ад даўніны. І вось нарэшце я наважыўся, калі паступіла прапанова ад сябра схаўрусавацца. І атрымалася нечаканае. Магчыма, знудзіўшыся па дальніх вандроўках, уразіўся часткова новымі краявідамі так, што больш нікуды ў той дзень ехаць не захацеў. Так і працёгваліся ўвесь час па наваколлю Любчы. Дзесьці з вудаўём, чакаючы прывітання ад мясцовага драпежніка, дзесьці са здымачамі, каб нарыхтаваць рознага кшталту матэрыялаў. Мо будзе калі ў непагадзь прыдатны настрой, каб прагледзець старыя здымкі ды параўнаць з новымі, занурыцца ў мінулыя падарожжы, прасякнуцца гістарычнымі звесткамі, што калісьці вышукваў, унікаючы па шафах ды каталожных картках бібліятэк. Карацей, значная частка знятага будзе чакаць спрыяльнага часу, а я пакуліка распавяду трохі пра рыбалоўлю. Яна цалкам адпавядала таму настрою, што ёй папярэднічаў, калі хадзілі з сябрам па замкаваму берагу і двару, захоплена здзівотлівымі, уражальнымі вакаёмамі ды асаблівай гожасцю лістападаўскай цішыні і шэрасці, якая быццам закалыхала любчанскае наваколле, суправаджала і на павілястым нёманскім узваллі. Неяк спакваля і рыбу на гапліку перасталі чакаць, але цягнула мяне на адну рачную бухту, ранейшае наведванне якой звязанае з хвалюючымі ўспамінамі. Працерабіўшыся праз хмызы ды ройсты, на тым водмуце і спаткалі асноўныя рыбалоўныя падзеі. Ужо амаль цемначы пашчасціла трапіць на непрацяглы ўсплёск актыўнасці тутэйшага хіжака, які мы нават прадбачылі, калі заўважылі пырскі ля дальняга берага. Няйначай, некі драпежнік у сутонні паляваць выйшаў. Аказаўся ён някепскім зухаватым акунём. Што і казаць, сапраўды пашэнціла. Маглі ўвогуле тамака не апынуцца. А так надарылася цудоўнае заканчэнне той адметнай лістападаўскай вандроўкі.